сваёй нязмерны. Зышоў, зышоў на зямлю ты з неба і ўтаіўся у крышынцы хлеба. Праз людзей быў затрыманы і на суд, як злодзей, гнаны. Вінавачаны фальшыва, суджаны несправядліва. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. Ласка Пана нашага Езуса Хрыста і любоў Бога Айца і еднасць Духа Святога няхай будуць з усімі вамі. І з духам тваім. Першая пятніца ў гэтым посце, калі асаблівым чынам будзем разважаць над мукай Езуса Хрыста. Спросім перадусім, каб мы ў нашым жыцці наследавалі святую Вераніку, святога Сымона Цырэнея, Маці Найсвяцейшую, а таксама перадусім Езуса Хрыста у мужным, штодзённым нясенні нашага жыццёвага крыжа. А гэтую святую імшу ахвярую Божай міласэрнасці усе тыя інтэнцыі, якія былі прачытаны, каб ва ўсім споўнілася святая Божая воля. Каб годна ўдзельнічаць у гэтай святой імшы, перапросім Пана Бога за ўсе нашыя грахі. Спавядаюся Богу ўсемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Молімся. Міласэрны Божа, Тваёю ласкай дапамажы ў распачатым намі пакаянні, каб цялеснае ўстрыманне мы маглі дапоўніць сапраўднай адновай духа. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Чытанне кнігі прарока Ісаі. Так кажа Пан Бог: Крычы на ўсю моц, не стрымлівайся, падымі голас свой у цаўро і раскажы народу майму пра іхнія злачынствы і дому Якуба пра іх грахі. Дня ў дзень яны шукаюць мяне і прагнуць пазнаць шляхі мае, быццам народ, які паступае справядліва і не пакідае закону свайго Бога. Яны пытаюцца ў мяне наконт справядлівых судоў і хочуць наблізіцца да Бога. Яны кажуць: «Чаму пасцілі мы, а ты не заўважаў? Чаму ўтаймоўвалі мы нашы душы, а ты не ведаў? Вось у дзень посту вашага вы задавальняеце свае жаданні і прыгнятаеце ўсіх работнікаў вашых. Вось посціце вы для спрэчак і сварак, і б'яце грэшных кулаком, і б'яце грэшным кулаком. Не пасціце так, як сёння, каб быў чутны ваш голас на вышынях. Хіба такі я выбраў пост, калі чалавек утаймоўвае душу сваю, дзень, калі згінае галаву сваю, як чабот, і ляжыць на мешкавіне ды попеле? Ці ж гэта назавеш постам і днём, прыемным для Пана? Ці ж не такі ёсць пост, які я выбраў: разарваць кайданы беззаконня, развязаць путы ярма, адпусціць на свабоду прыгнечаных і разбіць усялякае ярмо? Ці ж гэта не тое, каб дзяліцца з галодным хлебам сваім, пускаць у дом бедных вандроўнікаў, калі убачыш голага, каб апрануць яго і ад роднага свайго не хавацца? Тады засяе, як золак, святло тваё, і хутка з'явіцца тваё аздараўленне. Справядлівасць твая пойдзе перад табою, а слава Пана будзе суправаджаць цябе. Тады будзеш клікаць, і Пан выслухае, папросіш дапамогі, і Ён адкажа: «Вось я». Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Сэрцам пакорным ты не пагарджаеш. Сэрцам пакорным ты не пагарджаеш. Змілуйся нада мною, Божа, у вялікай міласці Тваёй, і ў паўнаце міласэрнасці Тваёй знішчы беззаконне маё. Абмый цалкам мяне ад правінаў маіх і ачысці мяне ад граху майго. Сэрцам пакорным ты не пагарджаеш. Бо я ведаю беззаконне маё, і грэх мой заўжды перада мною. Табе аднаму я зграшыў і зло ўчыніў перад тваімі вачыма. Сэрцам пакорным ты не пагарджаеш. Бо ты не прагнеш ахвяры, усеспаленне, хоць бы даў я, табе не спадабаецца. Ахвяра для Бога — дух пакорны, сэрцам зламаным і пакорным ты, Божа, не пагарджаеш. Сэрцам пакорным ты не пагарджаеш. Хвала табе, Слова Божае. Хвала табе, Слова Божае. Шукайце дабра, а не зла, каб жылі вы, і тады Пан будзе з вамі. Хвала табе, Слова Божае. Пан з вамі. І з духам тваім. Чытанне святога Евангелля паводле Мацвея. Хвала табе, Пане. У той час вучні Яна прыйшлі да Езуса і сказалі: «Чаму мы і фарысеі посцім шмат, а твае вучні не посцяць?» А Езус адказаў ім: «Ці могуць быць у жалобе госці вяселля, пакуль з імі малады? Але прыйдуць дні, калі будзе забрана ад іх малады, і тады будуць пасціць». Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Як паказвае жыццё, розныя бываюць практыкі рэлігійныя. Але, як мы перад хвілінай пачулі у Слове Божым, сёння найбольш была падкрэслена асаблівая практыка — гэта пост. І, як мы бачым, пост перадусім, як навучае сёння Ісаі, гэта перадусім магчымасць, каб яшчэ больш спазнаць Пана Бога, каб пазнаць шляхі Яго і перадусім, каб усвядоміць, што я з'яўляюся Яго дзіцём Божым. Але, як мы бачым у сённяшнім першым чытанні, ўсё ж такі з постам не заўсёды так проста. Пост, так нават часамі гаворыцца, там, дзе не дапамагае малітва, трэба пасціцца, ахвяраваць гэту асаблівую практыку у той ці іншай інтэнцыі. Але сёння тут прагучала такое вельмі важнае пытанне, якое кіруюць габрэі да Пана Бога: «Чаму пасцілі мы, а Ты не заўважыў? Чаму ўтаймоўвалі мы нашыя душы, а Ты не ведаў?» Гэта пытанне кіруюць яны да Пана Бога. Але калі чытаем і чуем далей гэтыя словы, то можам пазнаць, што таксама пост можа быць не заўжды правільна мы гэты пост можам папросту выкарыстоўваць. Таксама можам і, як і фарысеі, асаблівым чынам да іх належыць гэтая крывадушнасць. І бачым, Бог адразу адказвае на гэта іх пытанне: «Вось у дзень посту вашага вы задавольваеце свае жаданні і прыгнятаеце ўсіх работнікаў вашых. Вось посціце вы дзеля спрэчак і сварак і б'еце грэшным кулаком. Не пасціце так, як сёння, каб быў чутны ваш голас на вышынях». Бачым, можа быць і дрэнны пост. І перадусім у нашым такім штодзённым практыкаванні вельмі важнай гэтай справы перадусім мусім усвядоміць, што гэта датычыць нашага сэрца. І калі мы сапраўды перажываем гэты вялікі пост у сапраўдным злучанасці з Богам, то гэта таксама перанясецца на наше жыццё, перадусім на нашыя ўчынкі. І сам Бог далей нам падказвае: «Ці ж не такі ёсць пост, які я выбраў: разарваць кайданы беззаконня, развязаць путы ярма, адпусціць на свабоду прыгнечаных і разбіць усялякае ярмо? Ці ж гэта не тое, каб дзяліцца з галодным хлебам сваім, пускаць у дом бедных вандроўнікаў, калі ўбачыш голага, каб апрануць яго, і ад роднага свайго не хавацца?» У гэтым аб'яўляецца сапраўдны пост, калі перадусім у сваім жыцці я змянюся на лепшае. Канешне, Бог не перакрэслівае у сённяшніх словах такога штодзённага ўстрымання і ад мясных страў, устрымання і таксама, калі і попелам галаву пасыплем моцна, і нават, як казалі прарокі, і мяшок адзенем, гэта таксама вельмі важна. Але найважнейшае, каб мы усім сэрцам пасцілі. І калі мы гэта будзем выконваць, калі наш пост будзе таксама злучаны з канкрэтнымі учынкамі міласэрнасці, тады пачуем і здзейсняцца гэтыя словы: «Тады зазяе, як зорак, святло тваё, і хутка з'явіцца тваё аздараўленне. Справядлівасць твая пойдзе перад табою, а слава Пана будзе суправаджаць цябе. Тады будзеш клікаць, і Пан выслухае, папросіш дапамогі, і Ён адкажа: вось я». Поэтому жычу сапраўды добрага перажыцця гэтага вялікага посту і перадусім просячы. Чыстага і пакорнага сэрца. Праз Езуса Хрыста, які заклікае нас да навяртання, узнясём да Бога нашыя пакорныя малітвы. Молімся за святы Касцёл, каб ачышчаны праз пакаянне, ён пастаянна абнаўляўся і ўзрастаў у святасці. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за святароў, якія праводзяць рэкалекцыі, каб іх намаганні і малітвы прынеслі шчодры плён. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, хто падчас Вялікага посту вырашыў прынесці якую-небудзь асаблівую ахвяру, каб яны вытрывалі ў сваіх пастановах. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за людзей, ахопленых роспаччу, каб вера ў змёртвыхпаўсталага Хрыста пабудзіла ў іх надзею. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, сабраных каля алтара Пана, каб пачутае сёння Божае Слова паглыбіла нашу веру. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся ва ўсіх інтэнцыях, якія даручаем Божай міласэрнасці, просячы асаблівым чынам за нашу бацькаўшчыну і наш народ, а таксама ў інтэнцыі абароны свету ад заразы, за ўсіх хворых, асаблівым чынам з нашай парафіі, за лекараў і за памерлых. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, толькі Ты можаш даць нам вечную радасць. Учыні, каб мы заўсёды радаваліся Тваёй прысутнасці ў нашым жыцці і сведчылі перад усімі аб Тваёй любові і дабрыні. Праз Хрыста Пана нашага. Амэн. О, кроў святая, о, кроў адкуплення, напой жыццёвы, з неба нам пасланы, ласкі крыніца, Ойца нам збаўлення, Ты пралій нам лечыш раны. О, кроў святая, у келіху укрыта, каб нашы душы Ты сабой паіла, грэшным крыніца, міласці адкрыта, каб усе правіны змыла. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог, Айцец усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу святому. Божа наш Ойча, складаючы ахвяру велікапоснага пакаяння, пакорна Цябе просім, каб яна ўчыніла любымі Табе душы нашыя і дала нам сілы для больш ахвотнага ўстрымання. Праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збаўленна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа. Ты пажадаў, каб мы сваім устрыманнем Утаймоўвалі нашу пыху і адкрываючы нашыя сэрцы на патрэбы бедных, дзяліліся з імі хлебам і такім чынам наследавалі Тваю дабрыню і ласкавасць. Таму разам з хорам і анёлаў мы праслаўляем Цябе, у адзін голас усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Асанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Асанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добраахвотна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаём Тваё ўваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і змёртвыхпаўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых Цела і Кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Казімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Амэн. Просім Айца Нябеснага, каб адпусціў нам грахі і захаваў нас ад злога. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся. Імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава супакоіць дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. О мой народзе, што табе зрабіў я, чым вінаваты прад табою быў я? Я сябе вывеў з моцы фараона, а ты прызначыў крыж мне на рамёна. О мой народзе, што табе зрабіў я, чым вінаваты прад табою быў я? Я вёў цябе ў край сонечны і хлебны, ты ж мне прызначыў смерці знак ганебны. О мой народ, Чым вінаваты прад Табою быў я? Я Цябе выбраў Божаю лазою, а Ты мне моца даў замест напою. О мой народзе, што табе зрабіў я, чым вінаваты прад Табою быў я? Я над Егіптам здзейсніў пакаранне, а мяне выдаў Ты на віншаванне. О мой народзе, што табе зрабіў я, чым вінаваты прад Табою быў я? Я за палон твой помсціў фараону, ты ж учыніў мне суд Синедрыёну. О мой народзе, што табе зрабіў я, чым вінаваты прад Табою быў я? Я прад Табою раскрыў мора хвалі, а Ты мне дзітай бок раскрыў без жалю. О мой народзе, што табе зрабіў я, чым вінаваты прад Табою быў я? Я у аблоку вёў Цябе да хаты, Ты ж мяне з крыкам вёў на суд Пілата. Молімся. Міласэрны Божа, няхай Твой народ заўсёды будзе Табе ўдзячны за вялікія справы, учыненыя Табою, і ў сваім вандраванні, разважаючы пра Твае мінулыя аб'яўленні, няхай стане годным дасягнуць сузірання Цябе ў вечнасці. Праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Няхай благаславіць вас Бог Усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Амэн. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дзякуем Пану Богу. Святы Арханёле Міхале, Беражы нас у змаганні, будзь нам абаронай супраць спакусы і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божай, скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Амэн. Святы Божа, Святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, Змілуйся над намі. Ад пажару, хваробы і заразы барані нас, Божа, ад раптоўнай і неспадзяванай смерці сцеражы нас, Божа. Мы грэшныя, Цябе, Бога, просім, выслухай нас, Божа. Святы крыжу наймілейшы, з усіх дрэваў найслаўнейшы. В гэтым дрэве моц і сіла, яно Езуса насіла. З яго плыве асалода для галоднага народа. Дрэва цвёрдае смякчыся, да зямлі аж прыхіліся. Спусці цела майго Пана, яно вельмі скатавана. Дазволь яму адпачыці, на зямлю скарэй ступіці. Выбраў Бог цябе ад веку на збаўленне чалавеку. З цябе ласка людзям дана, душа наша ўмацавана. Крывёй Божай уся абмыта, што праз Езуса праліта. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. Езу Хрысце, наш Збавіцель, абарані і абмый нас Тваёй найкаштоўнейшай крывёю, каб ніякае зло не закранула ні нас, ні гэты дом, калі мы, занепакоеныя маці, з пакораю звяртаемся да Цябе у малітве за нашых дзяцей. На гэтым крыжовым шляху мы даручаем Тваёй апецы нашых дзяцей і ўсіх дзяцей з нашай парафіі. Мы ведаем, што Ты любіш іх значна мацней, чым мы. Просім Цябе, абарані іх, абарані нас, нашыя сем'і, усю нашу супольнасць ад шатана і ад усялякага зла. Дапамажы нам быць мужнымі, Пане. Дапамажы адчуць, што Ты заўсёды побач. Які за нас цярпеў рана, Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стацыя першая. Езус асуджаны перад Пілатам. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце, Бо раскрыўшы муку сваю, свет адкупіў Ты. Народ крычаў: «Укрыжуй!» Натоўп забыўся, што яшчэ зусім нядаўна ён вітаў Езуса: «Гасанна!» Людзі здрадзілі яму і патрабавалі ў Пілата ягонай смерці. Палахлівы Пілат вынес несправядлівы прысуд. Ён асудзіў саму праўду. Езус прыняў прысуд моўчкі, з годнасцю, з вялікай пакорай, з-за бязмежнай любові. Да мяне, за маіх дзяцей, да ўсяго роду людскога. Езу, Збавіцель мой, дай мне сэрца, гатовае прабачаць, спачуваць і раздзяляць клопаты маіх дзяцей. Прабач мне пыху, навучы шукаць усяго большага разумення Божай волі адносна майго жыцця і жыцця маіх дзяцей. Навучы даваць маім дзецям свабоду, згаджаючыся з Тваёй воляй. Навучы мяне любіць маіх дзяцей так моцна, каб іх слабасці, падзенні знікалі, як кроплі ў моры маёй любові. Які? Ойча наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штодзённага дай нам сёння, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас у спокусу, але збаў нас ад злога. Які за нас цярпеў ад рана, Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стацыя другая. Езус бярэ крыж. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Езу, Ты ўзяў крыж на свае святыя плечы. Твой крыж – гэта мае цяжкія грахі. Прабач нас за парушаныя Божыя запаведзі, за чужалоства, за ненароджаных дзяцей, за сіроцтва дзяцей пры жывых бацьках, за сурагатнае мацярынства, за ўсе грахі дарослых супраць дзяцей, за нашу слабасць, за нашу неразумнасць, за дарэмны гнеў. Прабач грахі нашых дзяцей, калі дзеці знаходзяцца ў залежнасцях, парушаюць запаведзі, тады крыж маці здаецца непад'ёмным. Але, Пане, дапамажы нам заўсёды памятаць, што калі мы нясём крыж разам з Табою, крыж мае сэнс. Дазволь жа нам не згубіць гэты сэнс. Дай сілы не уцякаць цяжару цярпення. Падтрымай нас пад гэтай ношай. Дапамажы нам, нават пад цяжкім крыжам, любіць Цябе ў кожным з гэтых дзяцей, якія сталіся часткаю нашага жыцця. Вітай, Марыя, Поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Які за нас цярпеў ад ран, Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стацыя трэцяя. Езус падае першы раз. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Крыж такі цяжкі, што Езус падае, падае, знясілены грахамі, бо ягоны крыж увабраў у сябе ўсе нашыя грахі. Мае грахі таксама маюць вагу. Можа, каб не яны, то Езус не ўпаў бы. О Езу найцярплівейшы, я столькі разоў падаю пад цяжарам майго крыжа, столькі разоў мяне апаноўвае спакуса скінуць яго з плячэй, каб аблегчыць сваё жыццё. Пане, дапамажы нам, Маці, заўсёды усведамляць, як моцна Ты давяраеш нам, даручаючы клапаціцца пра Тваіх дарагіх дзяцей. Падтрымай нас у цярпеннях, дай нам ізноў адчуць радасць мацярынства, навучы нас малітвай падымаць сваіх дзяцей з розных упадкаў, хваробаў, цяжкасцяў. Ойча наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як. Як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Які за нас Цябе аддаў. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стацыя чацвёртая. Езус спатыкае сваю маці. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. На крыжовым шляху Езус стаіць, на крыжовым шляху Езуса стаіць яго святая Маці. Яна раздзяляе прыгнечанасць, боль, самоту свайго Сына. Сын Божы церпіць, бо прыняў цела чалавека. Маці церпіць разам з ім. Яна не ўпала ў роспач, не плакала, не галасіла, а толькі глядзела ў вочы сына. Абое яны не прамовілі ні слова. Сапраўдная любоў не патрабуе слоў. Яна ведала: сын павінен прайсці гэты шлях, і прыйшла раздзяляць яго цярпенні. О Маці балесная, навучы нас бачыць цярплівымі да нашых дзяцей, каб падзяляць іх цяжкасці і цярпенні, шукаць збаўленчыя ласкі ў лучнасці з Табою і Тваім Сынам, асабліва калі нашыя дзеці хворыя альбо знаходзяцца ў складаных абставінах ці трапілі ў залежнасць ад алкаголю, наркотыкаў, камп'ютара. Навучы нас сапраўднай матчынай любові. Вітай, Марыя, Поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Які за нас цябе аддаў. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стацыя пятая. Сымон з Цырэны дапамагае Езусу несці крыж. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Цудоўная ласка Божая напаткала Сымона Кірэнейца. Яму загадалі дапамагчы асуджанаму несці крыж. Бог ніколі не пакідае нас сам на сам з цяжкасцямі. Абавязкова знойдуцца людзі, якія скажуць добрае слова, выкажуць спачуванне. Дзякую, Божа, за ўсіх гэтых людзей, праз якія прыходзіць нам дапамога да нашых дзяцей, за выхаваўцаў у дзіцячым садку, за настаўнікаў у школе, за святароў, за сясцёр законных, за дактароў, што лечаць іх хваробы, за ўсіх добрых людзей, якія яны спаткалі і будуць сустракаць у сваім жыцці. Прабач мне, калі я магла дапамагчы бліжнім і не выкарыстала гэты шанец. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Які за нас цябе аддаў. Езу Хрысце, змілуйся. Змілуйся над намі. Стацыя шостая. Святая Вераніка выцірае аблічча Езуса. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Вераніка не звяртала ўвагі на іншых, не турбавалася, што пра яе скажуць. Яна выбегла насустрач Езусу з хусткай у руках, забыўшыся на страх і небяспеку, і абцерла ягоны скрываўлены твар. Яна не пабаялася паспачуваць асуджанню і на вачах натоўпа засведчыла сваю любоў. І Езус узнагародзіў Вераніку, пакінуў на яе хусціне адбітак свайго святога аблічча. О Езу ласкавы, за кожны рух любові Ты шчыра ўзнагароджваеш сваёй любоўю. Дапамажы нам жыць мужнымі, каб заўсёды, не тоячы, любіць Цябе, асабліва калі трэба вызнаць сваю веру там, дзе Цябе не прызнаюць. Каб, гледзячы на нас, Маці, нашыя дзеці пазналі Тваё аблічча. Вітай, Марыя, Поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Які за нас цярпеў ад ран. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стацыя сёмая. Езус падае другі раз. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Ты ўпаў пад цяжарам крыжа на той пакутлівай дарозе, якая стала шляхам нашага збаўлення. Упаў, каб зноў падняцца і доўжыць свой шлях пад смех і крыкі ачмурэлага ад жорсткасці натоўпу. Мой Збавіцель, ужо каторы раз я паўтараю свой грэх. Ты прабачыў мне яго ў сакраменце пакаяння. А мая грэшная, слабая натура ізноў паддалася спакусе. Ты нанова мяне падымаеш. Навучы нас, Маці, так любіць сваіх дзяцей, каб заўсёды знаходзіць для іх добрае слова, падаваць ім рукі дапамогі, у якіх бы абставінах яны не знаходзіліся і колькі б разоў не памыляліся. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Які за нас цярпеў ад ран. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стацыя восьмая. Езус суцяшае плачучых жанчын. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Жанчыны абступілі Езуса, шкадуючы яго. Але ён адказаў ім цвёрда: «Не па Мне плачце, але самі па сабе і па дзецях вашых». Езу міласэрны, Табе не патрэбна наша спачуванне да Тваіх пакутаў. Табе патрэбная наша вера, любоў, мужнасць, наследаванне Твайго шляху, шчыры жаль за грахі. Спашлі мне, о Пане, Ласку шчырага жалю за грахі і мужнай любові да Бога і людзей. Пане, дай мне такія вочы, каб я магла бачыць Цябе ў маіх дзецях. Дай мне Тваё сэрца, каб любіць іх, і Тваю пяшчоту, каб дапамагаць ім расці. Дай мне Тваю мудрасць, каб накіроўваць іх, і Тваю моц, калі трэба даць ім свабоду. Вітай, Марыя, Поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Які за нас цярпеў Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стацыя дзявятая. Езус падае трэці раз. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Каб па-сапраўднаму быць моцным, трэба пазнаць сваю слабасць. Знясілены Езус падае трэці раз. Такі вялікі цяжар грахоў чалавецтва, нашых грахоў, але ён ізноў падымаецца, каб здзейсніць справу збаўлення нас, чые грахі прыціскаюць яго да зямлі. О, Езу найцярплівейшы, Тваё трэцяе падзенне, найвялікшая пакора, Твая любоў не дае межаў, Ты заўсёды прабачаеш нам, калі мы спатыкаемся. Не пакінь мяне, Пане, калі ахопіць роспач і сумненне. Не дазволь спакусе лёгкага жыцця завалодаць маім сэрцам. Дапамажы нам, нашым дзецям, заўсёды памятаць, што Ты невычарпальная крыніца ласкі. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Які за нас цярпеў рана. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стацыя 10. З Езуса здзіраюць адзенне. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Адзіную ўласнасць, якую меў Езус, у яго забралі. Адзенне, вытканае рукамі Маці Божай. І адкрылася скрываўленае, зраненае цела. Сын Божы стаў перад усім светам аголены, выдадзены на здзек і зневагу. Пакуты таго, хто ёсць сама сціпласць і чысціня, гэта пакуты за людскую бессаромнасць, за згублены сорам кожнага чалавека. О Езу, ціхі, пакорны сэрцам, абарані нашых дзяцей ад бессаромнасці, распусты, пажадлівасці, каб сорам, сумленне і прага чысціні не пакідалі іх у самых розных жыццёвых выпадках. Дапамажы нам, о Пане, у чысціні захоўваць аголеную праўду нашага жыцця, з якой мы некалі станем перад Тваім абліччам. Дапамажы, каб нам заўсёды памятаць, што чалавек створаны на Тваё падабенства. Вітай, Марыя, Поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Які за нас цярпеў рана. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стацыя 11. Езуса прыбіваюць да крыжа. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Езу мой, Цябе прыбіваюць кітамі да крыжа. Я гэтаму зраблю, калі ў чалавека ўбіваюць свяцільнік. Як часта мы Езу не ўсведамляем, што сваімі грахамі убіваем свяцільнік у Тваё святое цела. Азіраючыся на сённяшні свет, мы бачым, як Цябе акружоўваюць сучасныя людзі. Прабач нам, выратуй нас. У хвіліны гора і адчаю спашлі нам, Пане, ласку адчуць Тваю збавенную кроў, якая надае моц. Дазволь заўсёды памятаць, што Ты ратаваў нас у той час, калі мы прыбівалі Цябе да крыжа, калі мы хацелі перамагчы Цябе, знішчыць Цябе, Ты ратаваў нас з нашых цяжкіх грахоў. У гэтым свеце, які не заўсёды прызнае Цябе, дапамажы нашым дзецям быць мужнымі, дай ім моцную веру, каб яны адважыліся ісці за Табою. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Які за нас цярпеў ад рана. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стацыя 12. Езус памірае на крыжы. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Маці Балесная, Твой Сын памірае на крыжы. З чым параўняць Твой боль? Для сапраўднай маці няма нічога даражэй за сваё дзіця. Сёння нашае сэрцы напоўнены трывогай за будучыню нашых дзяцей. Магутны Божа, Ты любіш нашых дзяцей значна больш, чым мы, таму што гэта Твае дзеці. Ты хочаш і можаш ім дапамагчы. Даручаем Табе нашых дзяцей. Вазьмі іх у свае рукі, вядзі іх добрымі шляхамі, абараняй ад усялякага зла. Прыгадай нам, Пане, што Твая любоў большая, чым любая праблема. Чым больш я гляджу на праблему, тым больш яна мне здаецца. Але калі я гляджу на Цябе, Пане, мая занепакоенасць гасне ў святле Тваёй любові. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Які за нас цярпеў ад рана. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стацыя 13. Езус зняты з крыжа і адданы ў рукі Маці. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Знявечанае Езуса цела знялі з крыжа. Крыж апусцеў. І над целам Сына схілілася верная Маці. Ад стаенкі ў Бэтлееме яна дайшла побач з ім да Кальварыі. Што ў смутку тваім, святая Марыя? Любоў. Што ў маўчанні тваім? Любоў. Што ў слязах? Любоў. Мячом болесці прабітае сэрца Найсвяцейшай Маці умее любіць гэтак жа, як і ў Бэтлееме. Толькі цяпер яна. Маці ўсяго чалавецтва, па запавету Сына, які Ён пакінуў нам, паміраючы на крыжы. Езу ласкавы, дзякуем за тое, што Ты не пакінуў нас без мацярынскай апекі. Учыні, каб па прыкладу Тваёй Найсвяцейшай Маці мы заўсёды любілі сваіх дзяцей, каб ва ўсіх жыццёвых абставінах, цяжкасцях, цярпеннях мы былі здольныя падтрымаць нашых дзяцей. Пане, дай нам сэрца, гатовае прабачаць, спачуваць і раздзяляць іх клопаты. Дапамажы нам усвядоміць нашыя слабасці і захавай нас ад пыхі. Вітай, Марыя, Поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Які за нас цярпеў ад рана. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стацыя 14. Езус зложаны ў гробе. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Здзейснілася, крыжовы шлях скончыўся. Езуса паклалі ў грабніцу. Цяжкім каменем прывалілі ўваход. Бога забілі, і настала цішыня. Заснула спакойна зямля, як дзіця ў калысцы, бесклопатна, яна можа спаць спакойна. Цяпер ужо можна. Бо здзейснілася. Божы шлях у цемры скончыўся, бо святло ўжо блізка, жыццё вечнае блізка, смерць пераможана, і заўтра будзе з мёртвых паўстанне. Езу, Ты навучыў, як несці свой крыж з даверам Богу і любоўю да Яго. Ты навучыў, як пераадольваць цяжкасці, з любоўю ахвяроўваць Яго за іншых. Запішы гэтую святую праўду глыбока ў нашых сэрцах і ажыві, як асабліва тады, калі прыйдзе гадзіна выпрабавання. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Які за нас цярпеў ад рана. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Які за нас цярпеў ад рана. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Які за нас цярпеў ад рана. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Пане Езу, мы стаім перад Табою такія, якія мы ёсць. Мы раскайваемся ў нашых грахах. Просім Цябе, даруй нам. Мы цалкам аддаёмся Табе, Пане Божа. Мы прымаем Цябе як нашага Валадара, Бога і Збаўцу. Вылечы нас, змяні нас, умацуй наша цела, розум і душу. Мы любім Цябе, Божа, мы дзякуем Табе, Божа. Мы будзем ісці за Табою праз усе дні нашага жыцця. Каб атрымаць адпуст, памолімся ў інтэнцыях Айца Святога Францішка. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, Поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Дзякуем сардэчна руху «Маці ў малітве» за тое, што правялі гэты крыжовы шлях. Але дзякуем асаблівым чынам за кожную малітву, якую вы заносіце за нас, як дзяцей. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. Нумар 32. А пад крыжам Маці стала, крыж у смутку абдымала, на якім канаў Бог Сын, на якім канаў Бог Сын, Дзідай Бог яго пратнуты, на высокі крыж пакуты. Ён пайшоў за ўсіх адзін, ён пайшоў.